Деркашевская Ксения, ученица 11 А класса средней школы номер 1. Уривок з романа «Люди на болоті» Іван Меліш. Як тая рабіна, цвіла ў гэтае лета Ганна. Яшчэ, здаецца, учора была гарэза, падлетак, а вось ужо, глядзіце, у самай добрай пары дзяўчына, у самай красе сваёй. Калі толькі вырасла. Глядзелі на Ганну, разважалі і за малым выключэннем прыдзяржанок згаджаліся. Выспела нявеста. Нічога не скажаш. Часам пры гэтых гаворках, асабліва жанкі, успаміналі Ганіну маці-нябожчыцу. Казалі, што дачка ва ўсім выйшла ў матку. І невялікая ростам, і не гладкая худая, можна сказаць. І плечы, як у маткі вузкія, і рукі тонкія. І косы чорныя, густыя, аж блішчаць, бы намочаныя. І смуглаватасць на твары такая ж. І шчочкі таксама ж выпінаюцца. Іншы раз языкі жанок прыдзерці зайздросніц меркавалі, што грудзі ў Ганны малаватыя, як кулачкі. Чым толькі дзіця карміць будзе, калі давядзецца. Але пры ўсім тым, нават прыдзіры і зайздросніцы не пярэчылі. Ганну ніяк нельга было палічыць за кволую. Збоку, з аднаго позірку, відаць было. Крамяная ўцьмоха дзяўчына. Дужая. Сілаю ўся налілася. Вунь, якая пругкая ў хадзе, спрытная, якая ў рухах. Так і відаць. Маладосць, сіла ў кожнай жылачцы.